Завалила. Першы наш відосик з вандроўкі. Мы едем под цудоўнай R98. Хуткая дапамога нас аб'язджае, все нас баяцца. Дык вось мы едем под цудоўнай R98, якая была адбудавана дзесь гады 2, каб тут праехаў прэзідэнт. Больш па ёй ніхто не ездзіць. Зараз праходзіць яна незручна. Праз буйныя паселішчы не праходзіць, проста ідзе абапал Белавежскай пушчы. Ось, непатрэбная нікому, але яна ёсць. Мы гэта карыстаем і едзем па ёй. Дарога насамрэч з цудоўным пакрыццём. 9:40 раніцы, мы распачынаем другі дзень нашай вандроўкі. Усім поспехаў і добра.